Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, сідайте, коли ласка. Дорогие браты и сестры, сегодня, когда мы читали эти долгие читания со Старого Заповета, які звичайно ми читаємо на вечерні перед святом народження Господа нашого Ісуса Христа, я звернув увагу на те, що в эти читанні вони передають многі історичні моменти, розповідають такі моменти з історії, вони розпокривають пророцтво про народження Збавителя, але так само на фоні сусвітньої історії. І розповідають про великих царів старожитності, про Балака, про великого пророка Валаама, про великого цара Навуходоносора, про великого імператора Августа, про інших яких володарів. Але ось, глядите, проблема в тому, що ми ведаємо, що так, це були великі володари, але ось ми вивчали історію у школі. Ми добре, напевно, вчилися у школі. Є у нас професійні історики. Ось. Але ось розпитай зараз нас про гэтых великих володарів, ну, може ми 2-3 скази про їх скажемо. Пам'ятати неких великих подробязностей про їх історію, про їх життя, про їх діяльність. Ну, не маємо ми таких известных, не пам'ятаємо це. Гэта якби люди, які, ну, десь там може є в історії, але гэта ті люди, які не на слуху. Гэта люди, які відомі тільки вузьким спеціалістам, люди, яких вивчають, ну, ті, хто справді займається не просто історією, а гэтим періодом, гэтими конкретно країнами, гэтими конкретно місцями. І ось глядите, що ті особи, які у свій час лічилися там великими особами, які у свій час володарили половою світу, які у свій час були вельми могутними, які у свій час були вельми багатими, які були вельми важними і значними. І вони сьогодні, про скільки-то там 1000 годов, а що таке 1000 годов у сусвітніх масштабах? Це одна хвилина. Про гэтых людей уже амаль ніхто не пам'ятає. Коли б тільки не спеціалісти, то, може бути, і ніхто би і не пам'ятав про їх увогуле. І знову ж, про їх би ніхто не пам'ятав увогуле, коли б яны не сталися їх історії, їх життю, не сталося такої некої конвой для пророцтва про народження Збавителя. І ось ті, хто жив у золоті, ті, хто був могутний, ті, хто володарив і вирішав льоси, ті люди зникли, і вони згинули десь до протягу стагоддзяў, у гэтай цемры стагоддзяў, адышоўшых ад нас, якія ўжо даўно мінулі і якія мы ўжо забыліся. Гэтых людей няма. А ёсць хто? Про каго мы помнім? Про каго, як аднойчы сказаў вельмі, мяне гэта ўразіла адзін святар, гісторыю якога народу ведаюць усе людзі, пачынаючы ад папуасаў дзесьці ў Новай Гвінеі і заканчваючы эскімосамі дзесьці ў Грэнландыі. Гісторыю ізраільскага народа. Гісторыю аднаго хлопчыка, які нарадзіўся калісьці ў хляве, які нарадзіўся сярод жывёлаў, якога паклалі ў карыта, з якога кармілі жывёліну, таму што не было нават у яго нейкай нармальнай калыскі. Пра гэтага дзіцёнка мы зараз памятаем, гэтага дзіцёнка мы ведаем. Гэтага дзіцёнка мы нараджэнне святкуем кожны год. Мы і не толькі мы. Гэта свята не толькі для веруючых, але і для няверуючых. Шмат людей, якія нават не мають ніякого дачынення да рэлігіі, якія не вызнаюць, напэўна, хрысціянства, не лічаць себе каталікамі ці праваслаўнымі, падыходзяць зараз пад храмы, пад той самы фарны касцёл, дзе стаіць вялікі там вертеп, і там таксама глядзяць, фатаграфуюцца, разважаюць, распавядаюць пра тое, што гэтая выява азначае. І вось бачыце, дарагія браты і сёстры, тое зямное валадаранне, якое здаецца моцным, якое здаецца важным, якое здаецца непахісным, яно адыходзіць. А тое нябеснае валадарства, якое нараджаецца сёння ў асобе Господа, ў асобе Бога, які становіцца чалавекам, яно застаецца на вякі, застаецца на стагоддзі, пранізвае ўвесь сусвет, пранізвае ўсю зямлю і жыццё кожнага чалавека. І закранае, напэўна, кожнага чалавека, які жыве на зямлі, вось гэтая падзея закранула. Бо хтосьці нават, хто не вызнае себе хрысціянінам,
хто жыве ў нехрысціянскай краіне, напэўна, ведае пра гэтае свята, напэўна, нейкім чынам гэтае свята адзначае, напэўна, гэтае свята нейкім чынам дакранаецца да ягонага жыцця. І вось, дарагія браты і сёстры, я бы сказал так, что есть два валадарства. Есть зямное валадарство. Я не маю на увазе там краіны пэўныя ці дзяржавы, якія сёння ёсць, існуюць. Так, гэта такая гістарычная дадзенасць, якая існуе, якая нам людям калісьці прыдатная, калісьці непрыдатная, калісьці мы хацелі бы так, калісьці інакш. Але ёсць гэтая дзяржава. Тая дзяржава, якая прамінае, якая увасабляе ў сабе нашу слабасць чалавечую, нашу хісткасць, нашу непэўнасць, нашу грэшнасць, нашу такую чалавечую, нейкую незразумелую нашим силам, нашу слабасць чалавечую, нашу грахоўнасць. Але ёсць таксама тое валадарства небеснае, якое Бог стварыў, якое Бог пасылае на гэты свет у асобе гэтага дзіцяткі, якое пранізвае гэты свет, якое не ёсць з гэтага свету. І гэтыя два валадарства, як мы чытаем, як сёння, як будзем бачыць у бліжэйшыя дні, яны змагаюцца. Ірод спрабуе знішчыць гэтае немаўля. Людзі не прымаюць яго. Зрэшты, не так ужо шмат засталося часу да Вялікага паста, да Вялікадня, калі мы будзем святкаваць зусім іншую падзею, забойства, смерць Ісуса Хрыста. Але глядзіце, гэтыя два валадарствы змагаюцца, але змагаюцца не такім чынам, як гэтыя зямныя валадарствы ў свой час ці зараз змагаюцца, не падымаюць адзін на аднаго зброю, не страляюць, не забіваюць. Не, адно так. Гэтае зямное валадарство спрадвеку, з часоў Ісуса Хрыста, спрабавала забіць тое небеснае валадарство. Але нашае зямное, але небеснае валадарство змагаецца па-іншаму. Гэта ёсць такія вельмі добрыя словы ў Святым Пісанні, якія адлюстроўваюць сутнасць нашага хрысціянскага змагання. Там напісана: зло перамагай добром. Не зло злом, не зло большым злом, а зло перамагай добром. І таму гэтыя ўсе парадаксальныя словы, якія часта не ўспрымаюцца людзьмі пра тое, што трэба любіць сваіх ворагаў, маліцца за тых, якія нас пераследуюць, дапамагаць тым людзям, якія робяць нам дрэнна. Яны не ўпісваюцца ў нашы рамкі, яны цяжкія для нашага зразумення, для нашага ўспрыняцця. Нам гэта цяжка. І я разумею, мне цяжка, і вам цяжка, так, любіць ворагаў нам цяжка. Але тым не менш. Гэта ёсць той заклік, які Господ да нас кіруе, каб добром перамагаць. Можа быць, не толькі добром да ворагаў, колькі добром, якое мы будзем проста пашыраць у гэтым свеце. Просто будем робить добро. Вось цяжка нам зрабіць добро ворагам, зрабіце сябрам сваім, зрабіце іншым людзям, зрабіце тым, хто патрабуе гэтага добра, зрабіце тым, хто зараз у патрэбе. Скажыце добрае слово чалавеку, які патрабуе суцяшэння. Дайце паесці таму, хто галодны. Прыміце на святы таго чалавека, які адзінокі, ці зайдзіце да яго ў госці. Гэта нашае добро, якім мы будзем перамагаць. І ў першую чаргу добром мы будзем перамагаць тое зло, якое ўнутры нас. Таму што, так, мы сабраліся, усе людзі такія добрыя, усе людзі такія праведныя, тут усе правільныя. Не робім мы нічога страшного, там не забіваем, не б'ем людзей, не крадзем, не гвалцім, нічога такога мы страшнага не робім. Але задумайцеся в сваім сэрцы, ці мы такія ідэальныя на самой справе, ці няма нам у чым пакаяцца. І ці не кліча нас Господ да гэтага пакаяння, да споведзі, для таго, каб не проста, не ведаю, прыйсці, адчытацца аб тым, што мы не так зрабілі, але каб перамяніць нашае жыццё, каб гэтае нараджэнне ягонае было для нас новым стартам нашага жыцця, каб мы сапраўды, як у тым слове, тое слово пакаянне, неаднаразова паўтараў, азначае паварот на 180 градусаў. Можа, нам трэба нашае жыццё на 180 градусаў павярнуць? Можа, для таго, каб у гэтым жыцці было больш добра, нам трэба яго павярнуць зараз на гэтыя 180 градусаў. Вось. Сёння мы нараджэнне Ісуса Хрыста святкуем. І у сённяшнім Евангеліі вось гэтая гісторыя. Гісторыя пра тое, што мне ўразілі вось тыя словы, якія анёлы сказалі ў сённяшнім Евангеліі. Добра нам вядомыя, слава ўвышніх Богу, супакой на зямлі людзям добрай волі. Господ нясе нам супакой. Ён не нясе нам нейкія змаганні ці турботы. Ён не нясе нам нейкую, там, не ведаю, псіхалагічныя стрэсы ці нейкі гвалт над намі. Не, ён нясе нам супакой. Патрэбен нам супакой.
Нам трэба сёння супакой? Дайце адказ самі сабе. Калі трэба, да Господа, Ён несе супакой. Подумайте, што у вас гэта неспакой родзіць. І попросите Бога, каб гэты неспакой прыбраў. Змяніце сваё жыццё. Трэба змяніць нам, усім трэба змяніць сваё жыццё. Быць на баку Бога, быць на баку Ісуса Христа, быць на баку гэтага немаўляця, якое нарадзілася ў свет дзеля таго, каб добром перамагчы тое зло, якое ў ім ёсць. І мы ягоныя супрацоўнікі, мы ягоныя памочнікі, мы ягоныя паплечнікі, мы ягоныя жаўнеры, мы ягоныя слугі, мы ягоныя дзеці і таксама мы ягоныя сябры. Амінь.